Вітаю, мяне зваць Ганна Смілевіч і я новаабраны кіраўнік моладзі БНФ. Да нядаўняга часу я з'яўлялася студэнткай інстытута журналістыкі БДУ, але зараз мне паведамілі, што мяне, напэўна, хуткім часе адлічаць. Да гэтага мне ніколі не ўзнікала праблем з вучобай, у мяне не было пераздач, аднак усё пачалося менавіта з гэтай сесіі. Да першага экзамена я была недрэнна падрыхтавана, я адказала ўсё па білеце, але ў выніку мне не паставілі экзамен і паставілі першую пераздачу. Тады я яшчэ не была до канца ўпэўнена, што мяне валяць менавіта па палітычных прычынах. Першы экзамен гэта была тэорыя журналістыкі. Другі экзамен мовы стыль сродкаў масавай камунікацыі я таксама не здала. У хуткім часе пасля гэтага я пачала атрымоўваць залік па фізкультуры. Мне вельмі адмаўляліся яго ставіць, і выкладчык распавёў мне такую гісторыю, што да яго прыходзілі яго сябры з камітэта дзяржаўнай бяспекі, цікавіліся мной, распавялі, што я веду нейкую апазіцыйную дзейнасць, з'яўляюся кіраўніком нейкай апазіцыйнай моладзевай структуры. Мяне адразу пачалі цікавіцца, ці я сапраўды неяк датычна да БНФ-а, пыталі маё стаўленне да БРСМ, да камуністычнай партыі Беларусі і ў цэлым да апазіцыі. Залік мне ў выніку паставілі, хоць і вельмі не жадалі гэтага рабіць. На наступны дзень быў 5-й экзамен, па якому я атрымала апошнюю для сябе 3-ю пераздачу. Варта адзначыць, што па білеце я сапраўды адказала недрэнна, таксама я прынесла ўсё, што было неабходна, то бок канспекты артыкулаў, законаў, усё гэта я прынесла. Аднак я не змагла адказаць на дадатковыя пытанні маёй выкладчыцы, прычым я магу сказаць, што гэтыя пытанні яны былі не зусім па тэме, то бок там было больш пытанняў менавіта не па прафесійнай этыцы, па чым быў апошні экзамен, а па гісторыі журналістыкі і больш агульны. Акрамя таго, як высветлілася потым, выкладчыца ввела дыктафонны запіс нашай размовы, маёй здачы экзамена, што я лічу, магчыма, нават незаконным. Пасля гэтага я пайшла ў дэканат пытаць, што мне цяпер рабіць, ці 3-я пераздача гэта ўжо ўсё адлічэнне, ці я магу іх пераздаць. Мне сказалі, што пераздаць 3 пераздачы нельга і што мне ўжо не трэба на іх прыходзіць, бо ўсё оформіць яшчэ да іх пачатку. Хаця я сама ведаю прыклады, як людзі, зноў жа студэнты інстытута журналістыкі БДУ, атрымоўвалі па 3 пераздачы і іх пераздавалі. Больш таго, было нават калі і у людзей было па 4 пераздачы, і зноў жа яны заставаліся вучыцца ва ўніверсітэце. Я лічу, што так не можа быць у сапраўды дэмакратычнай краіне. Студэнты маюць магчымасць навучацца ва ўніверсітэтах незалежна ад сваёй палітычнай дзейнасці і сваіх палітычных поглядаў.